Пятніца 13 верасня, але нягледзячы на гэта навіны адныя толькі пазітыўныя. Вось, да прыкладу, сёння Лукашенко правёў перамовы з наследным прынцам Абу-Дабі Мухаммедам бен Заідам Аль-Нахаянам. І так што цяпер, я думаю, вось цяпер ужо дакладна зажывем. А чым жыла Беларусь на гэтым тыдні, як звычайна ў нашым традыцыйным навінным аглядзе. $25 мільёнаў. Прыкладна столькі каштавала Менску правесці вельмі важны лёгкаатлетычны матч паміж зборнымі США і Еўропы, на які прымусова зганялі бюджэтнікаў. Адныя толькі прызы для спартоўцаў каштавалі бюджэту каля $1 мільёна. Если бы вы посмотрели на организацию, она была, кстати, близка к безупречной, вот, было видно, что в это вложены немалые деньги, и команды жили в отелях Виктория Олимп, Виктория Спа. Это тоже большие расходы. А доходы? А доходаў няма. Нягледзячы на гэта, Лукашенко спыняцца не збіраецца. Ды пагражае праз 2 гады правесці яшчэ адзін такі матч. Я обещаю вам, что через 2 года Минск станет столицей Соединенных Штатов Америки. Ужо створаны канцэпт-арт новай сталіцы звышдзяржавы, аднак самыя амерыканцы пакуль ставяцца да ідэі Лукашэнкі даволі скептычна. Ён што, збег з вар'ятні? Не-не, гэта прэзідэнт маёй краіны, Беларусі. Гэта прэзідэнт? А як у вашай краіне выглядае сітуацыя з цяжкімі наркотикамі? Уточняю, Минск станет столицей США, потому что США должны проводить этот матч. С Дональдом Трампом мы договоримся, он победит на выборах, и, я думаю, появится здесь, на этом стадионе. Дык усё ж такі не Расія ўмешваецца ў выбары США, а старая, спраўджаная беларуская тэхналогія. Да нет, я думаю, что это было не более, не менее, как предположение. Аднак праз такія дапушчэнні пакутуюць ні ў чым не вінныя людзі. Гэтак прэзідэнт США Дональд Трамп звольніў свайго дарадцу ў пытаннях нацыянальнай бяспекі Джона Болтана, які нядаўна наведаў Беларусь. Ведаеце, Джон не адпавядаў таму, што мы рабілі, і гэта факт. У некаторых выпадках ён думаў, што тое, што мы робім, гэта занадта складана. Аднак усе мы ведаем, што Трампу проста не прыйшлася даспадобы гарэлка, якую Лукашенко 2 тыдні таму перадаў праз Болтана. Так что можете свободно употреблять. А ўвогуле Рыгорович ужо даўно зрабіўся нешчаслівым талісманам для шэрагу палітыкаў. Болтана звольнілі, Януковіча зрынулі, Кадафі забілі, Чавес ды Мугабе памерлі. І ўсё гэта неўзабаве пасля сустрэчаў з ненахіляемым. Ну, хіба што толькі Пуціна пакуль нішто не бярэ. Для себя мы должны провести эти выборы. Лукашенко прагаварыўся, а прэзідэнцкія выбары пройдуць паводле загадзя вызначанага сцэнару. Сегодняшняя предвыборная вакханалия, иначе ее не назовешь порой, перед парламентскими выборами говорит о том, что это просто репетиция президентских выборов. Мы не можем позволить расшатать страну. Кому хочется это сделать, вы знаете. І зноў замежныя ворагі хочуць разбурыць святую беларускую стабільнасць. Стабільнасць, пры якой у дэпутаты лезе, да прыкладу, 22-гадовая спадарожніца Лукашэнкі. Проста таму, што ў яе ж вопыту больш, чымся ў іншых. Яна і танчыць з Лукашэнкам, і суправаджае яго на розных імпрэзах. Ну як можна не прымусіць настаўнікаў збіраць подпісы за такое золатца? Класны кіраўнік нашых дзяцей прымушае ставіць подпісы за вылучэнне ў дэпутаты нейкай Марыі Васілевіч. Сам факт прымусу падтрымання палюбоўніцы нашага абрыдлага прыхільніка хрысціянскіх сямейных каштоўнасцяў у дзіцячай навучальнай установе выклікае агіду, але мы думаем, што педагогаў прымусілі. Абураюцца і апытаныя Белсатам мінакі. Молодая еще. Почему бы и нет? Пусть молодежь идет, работает. У них много сил и здоровья для этого. Вокруг яго заўсёды шмат дзяўчын прыгожых, але я не лічу, што яны павінны ісці ў дэпутаты. Я бы свой голас хутчэй бы не аддаў за яе. А вось прадстаўнікі БРСМ, якія збіраюць подпісы, задаволеныя. Мы поддерживаем Марию как представителя молодежи. Это очень перспективный кандидат и прекрасный человек. До речи, Лукашенко уже готовы сысти. Мы когда-то уйдем, не так далеко это время. Это неспроста.
Але ж вось праблема, няма на каго краіну пакінуць, раз за разам паўтарае Лукашенко. Я как президент не могу спокойно уйти и жить, не приведя во власть новое поколение людей. Аднак шматлікія грамадзяне ў інтэрнэце гэтае сцверджанне рашуча зняпраўджваюць. Мы вырашылі паглядзець, як яно насамрэч. Ды падняліся ў звычайную менскую, дакладней гарадзенскую шматпавярхоўку і вырашылі запытаць у простых людзей, ці яны пагаджаюцца з гэтым сцверджаннем, ці не. Добрый дзень. Добрый. А што вы тут робіце? А тут я думаю про лёсы бацькаўшчыны. У нас просто пытанне, вось пытаемся ў людзей, ці можа хтосьці кіраваць лепш краіну, чым Лукашенко, бо кажа, няма на каго краіну пакінуць. Да, канешне, кожны можа кіраваць лепей, чым Лукашенко, хаця б з-за таго, што ён-то і не кіруе. Нават я магу. Нават вы, а я? А вы не можете. Вам спачатку трэба стаць хаця б такім папулярным блогерам, як я. І все, і выйдзеце, малады чалавек, тут у меня занято. Зачиніце двері, зачиніце. Дякуй. Однако пакуль Лукашенко, на жаль, застаецца. Если мы определились, что мы будем в эти выборы действовать так, тактика такая и стратегия, мы должны ее придерживаться. У вас была какая-то тактика с самого начала, вы ее придерживались? С самого начала у меня была какая-то тактика, и я ее придерживался. Тры зусім не ўзаемазвязаныя паміж сопку навіны для вас, спадарства, без каментароў. Прэс-сакратарка Лукашэнкі адказала, адкуль у яго Тэсла з заводу. Беларусь трапіла ў дзясятку краін з самай жорсткай цэнзурай. Лукашенко лічыць, што Кім Чен Ын умацоўвае дабрабыт сваіх грамадзян. Беларусь падорыць Венесуэле лекаў на $220 000. Беларусь гатовая дапамагчы Іраку ў аднаўленні эканомікі і інфраструктуры. У Беларусі не хапае 90 000 медыкаў, будаўнікоў і рабочых. А зараз Марыя Арцыбашева з яшчэ адной сумнай навіной. Поле цудаў для меншукоў гэта не нейкая там круціце барабан, а цэлая эпоха рынкавай барахолкі ў Ждановічах. У свой час тут можна было знайсці неверагодныя тавары за вельмі сціплыя грошы. Цяпер жа тэрыторыя рынкаў катастрафічна скарачаюцца, і тавары тут ужо не такія унікальныя, як раней. Што ж тады шукаюць людзі на Лебяжым і поле цудаў, якія таксама хутка будуць знесеныя? Все можно носить на рынке. Что хочешь. Потому что мне нужны были кроссовки. Крутые. Такие в магазине не продают. Я думаю, что на этом рынке можно найти вообще все. Поэтому, если сюда заехать, то можно все купить и спокойно поехать домой. Эпоха гэтых рынкаў сыходзіць. Менскі гарвыканкам зацвердзіў новы горадбудаўнічы праект, паводле якога рынку больш не будзе. У рашэнні запісана, што вынасу падлягаюць усе часовыя аб'екты рынку, акрамя адміністрацыйнага будынку. Уся ж астатняя тэрыторыя будзе забудаваная чарговым жылым комплексам. Правда, адміністрацыя рынку пакуль нічога не кажа нават ягоным супрацоўнікам. Мы знаем, что нас сносят с ноября месяца, что мы уезжаем отсюда. Но куда кто уезжает, непонятно. Нас не собирают, собрания с нами не проводят, никто ничего, только одни слухи. В газетах, в интернете одно, здесь другое, сегодня так, завтра эдак, никто ничего не знает. А ці не шкадуюць менчукі, што рынкі са сваімі традыцыямі духам замяняюцца звычайнымі маркетамі, якія ёсць паўсюль. Ну, магазин пришел, что магазин пришел? Мало выбора, как бы так сказать. Пришел, взял, что нужно и ушел. На рынке можно походить, прицениться, посмотреть, правильно? Ну, там можно все приобрести необходимое, что вот даже для пожилых людей и для молодежи. И там цены ниже, чем у магазинов. Сколько мы существуем, столько и рынки существуют. Яшчэ нейкіх 10 гадоў таму беларусам немагчыма было здзівіць гісторыю пры нацягванні на сябе адубянелых джинсаў у -30, скачучы на брудных кардонках. Цяпер жа гэтыя ўспаміны больш падобныя да анекдоту, а на месцы ўсім вядомага культавага поля цудаў збудуюць звычайны шэры дом. Канец гісторыі. Марыя Арцыбашева, Суб'ектыў. А цяпер нарэшце пазітыўная навіна. У эфір Белсату вяртаецца праграма «Вечаровы шпіль» з Алесем Карніенкам. У нас ёсць эксклюзіўны кавалак, давайте паглядзім. Алесь, пакаштуй кавун з прэзідэнцкай бахчы. Дякую. Смачне. Всем по 500. Минск – столица США. Теслу мне Маск подарил.
Я IT-сферу создал с нуля. Раздеваться и работать. Жить будете плохо, но недолго. Глядзіце вечаровы шпіль у эфіры Белсату штосуботу пасля аб'ектыву о 21:15, а напрыканцы суб'ектыву шыкоўны малюнак. Маленькі Мінчук намаляваў, як яму здавалася, Джека Вераб'я. Аднак з падсвядомасці выпадкова вырвалася тое, чаго ніхто не чакаў. Вось такім пазітывам завяршаем суб'ектыў. Да сустрэчы праз тыдзень. Дзякуй за ўвагу. Падпісвайцеся на канал, стаўце падабайкі.